Мы, як беларусы, заўсёды марылі прымаць удзел у свабодных і дэмакратычных выбарах, што, на жаль, на сёння немагчыма арганізаваць у нашай краіне. Але ўпершыню за доўгія часы мы маем свой дэмакратычны прадстаўнічы орган — Каардынацыйную раду. 2 гады таму на сапраўдных выбарах тысячы беларусак і беларусаў абралі сваіх прадстаўнікоў, нягледзячы на ціск, страх і ўсе перашкоды. Дзякуй вам. Мы разам зрабілі гэта, каб наш голас працягваў гучаць, каб існавала сапраўдная палітычная альтэрнатыва рэжыму. Сумеснай кааліцыі з Рухам за свабоду мы ідзем на наступныя выбары ў Каардынацыйную раду, якія адбудуцца ў маі. Мы даказалі, што мы матываваны і адказны альянс, які ўжо мае досвед працы і досвед выбудоўвання кааліцыі. Калі хтосьці стамляецца і прымае несправядлівасць як норму, наша кааліцыя, Латушка і Рух за свабоду, працягвае змагацца. Мы не здаемся і аб'ядноўваем тых, хто ўсё яшчэ верыць у Беларусь. Тых, хто застаецца ў краіне, не гледзячы на страх, і тых, каго жыццё вымусіла з'ехаць і пачынаць усё спачатку. Мы адно цэлае, народ, які трымаецца разам, дзе б ні быў. Наша мэта ўдзелу ў выбарах у Каардынацыйную раду простая і шчырая: каб голас беларусаў гучаў у Еўропе і свеце. Каб з нашым меркаваннем лічыліся, каб Беларусь мела годнае месца ў сям'і свабодных еўрапейскіх народаў. Бо Беларусь — гэта Еўропа, і наша будучыня ў Еўрасаюзе. Мы ідзем у Каардынацыйную раду, каб адстойваць правы і інтарэсы беларусаў, дамаўляцца і перамагаць. Мы ідзем для таго, каб Каардынацыйная рада была палітычным суб'ектам, які можа быць удзельнікам перамоў і патэнцыйнага круглага стала па выхаду з палітычнага крызіса ў Беларусі. Мы ідзем для таго, каб Беларусь была незалежнай, дэмакратычнай і еўрапейскай. Давайте разам абярэм моцную стратэгію дэмакратычных сілаў на наступныя 2 гады. Вы нашы выбаршчыкі, і менавіта вы даеце нам мандат працягваць працу, а мы яе робім адказна і шчыра. Мы абяцалі, што Лукашэнка будзе прыцягнуты да адказнасці за злачынствы супраць чалавечнасці, і, дзякуючы нашай працы, ў сакавіку Міжнародны крымінальны суд адкрыў расследаванне за злачынствы супраць беларусаў. Мы выконваем свае абяцанні і перадвыбарчую праграму. Гэта тое, што адрознівае нас ад тых, хто толькі гаворыць. Звяртаюся да вас з просьбай аб падтрымцы кааліцыі «Латушка і Рух за свабоду» на выбарах у Каардынацыйную раду, якія пройдуць з 11 па 17 мая. Галасуй, каб твой голас быў пачуты. Жыве Беларусь!